Крушение самолета. Лукашенковские СМИ уже обвинуватили Украину. На этом фоне рабочей остается версия с атакой украинских беспилотников. Лукашенко отправился по скорыновских местах. Питер – это наш город. Чье имя замолчивая Лукашенко. Ко мне пришел один человек, не хочу называть его фамилию. Питер наш, а Дмаховский не наш. Вітаем, сябры! У нас черговий випуск новин. Про гэта і іншыя падзеі уже зараз. Пачынаем. У горадзе Актау, што ў Казахстане, адбылося крушэнне самалёта, які ляцеў з Баку ў Грозны. Афіцыйных каментароў ад уладаў пакуль няма. Але ўжо ў дзень катастрофы лукашэнкаўскія прапагандысты знайшлі ў гэтым украінскі след. На фюзеляже самолета Embraer 190 азербайджанских авиалиний обнаружены следы от осколков. На этом фоне рабочей остается версия с атакой украинских беспилотников. Об этом сообщают СМИ. Але прапагандысты паспяшаліся. Пазней з'явілася інфармацыя, што самалёт атрымаў пашкоджанне ад расейскай супрацьпаветранай абароны. Хутчэй за ўсё, самалёт быў падбіты расейскай ракетай. Паводле поўнай расшыфроўкі перамоваў экіпажа з дыспетчерам у Грозным, самалёт сутыкнуўся з сур'ёзнымі праблемамі падчас спробы пасадкі. У выніку працы глушылак для беспілотнікаў, якія выкарыстоўваліся з атакі беспілотнікаў, адключаліся GPS-сістэмы і гублялася сувязь з радарам. Пілот прыняў рашэнне накіроўвацца ў Баку, але падчас разварота самалёта адбыўся выбух, які мог быць выкліканы сродкамі супрацьпаветранай абароны. Экіпаж неаднаразова паведамляў пра адмову GPS-сістэм і праблемы з сувяззю. Пасля няўдалых спробаў пасадкі была згублена сувязь, а ў 8 гадзін 16 хвілін экіпаж паведаміў пра ўдар і страту кіравання, якія маглі быць памылкова ўспрыняты як сутыкненне з птушкамі. Пасля страты кіравання экіпаж спрабаваў запытаць пасадку ў іншых аэрапортах, але з-за дадатковай адмовы гідраўлікі сітуацыя стала крытычнай. У выніку самалёт разбіўся пры пасадцы ў Актау. Пры гэтым загінула больш за палову людзей, што знаходзіліся на борце самалёта. З гэтай нагоды ў Азербайджане аб'яўлена жалоба, а прэзідэнт Азербайджану Ільхам Аліеў пакінуў сустрэчу лідараў СНД ў Санкт-Петербургу і вылецеў у Баку. Тым часам Лукашенко адправіўся з рабочым візітам у Расею, а менавіта ў Санкт-Петербург, дзе Пучин традыцыйна збірае кіраўнікоў СНД на пераднавагоднюю сустрэчу. Пасля таго, як саміт пакінуў кіраўнік Азербайджану, там засталося толькі 6 удзельнікаў. Перад гэтым удзельнічаць у саміце адмовіўся прэм'ер-міністр Арменіі Нікол Пашынян, спаслаўшыся на хваробу. Штораз кіраўнікоў на сустрэчы ў Пуціна менее. Нечым это нагадвае лічылку пра 10 негрыцянятаў з вядомага твору Агаты Крысці. На гэты раз сустрэча праходзіць у лядовым палацы, пра што паведамляе тэлеграм-канал Пул-Первага. Амаль 300 гадоў таму, у лютым 1740 года, расейская імператрыца Анна Іанаўна зладзіла вяселле блазана ў ледзяным доме. Маладая пара павінна была правесці шлюбную ноч у ледзяным палацы пры 30-градусным марозе. Царыца была ўпэўненая, што ноч маладыя не перажывуць, але яна пралічылася. Васіль Галіцын і Аўдоцця Бужанінава выжылі, а вось сама імператрыца ў хуткім часе памерла. Відаць, каб не замерзнуць у лядовым палацы ў Пуціну, Лукашенка грэўся тым, што шчапаў там дровы. Хутчэй за ўсё, это такі піяр-ход, каб паказаць народу, што ён яшчэ ў добрай форме. Яшчэ па прылёце Лукашенка заявіў, што Піцер наш. Я Владимир Владимирович сказал, что Питер – это наш город. Это правда. Відаць, ён меў на ўвазе тое, што тут у свой час жыў і працаваў Францішак Скарына. Па версіі Лукашэнкі, вядома. Яшчэ за 2 стагоддзі да таго, як гэты горад заснаваў цар Пётр I. А перад палётам у Санкт-Петербург у палацы Лукашэнкі прайшоў навагодні баль. Вядома ж, з Лукашэнкам у галоўнай ролі. Любіць Лукашенка маладых дзяўчат. Ды хто ж іх не любіць? А тут у яго такая ўлада ў руках. Хто ж адмовіцца ад удзелу? Вельмі ж нагадваў булгакаўскі баль у сатаны. Там таксама ніхто не мог адмовіцца ад удзелу ў ім. Я приглашал их. И заметьте, ни один не заболел и ни один не отказался. Што праўда, танцы там скрозь заходнія, не славянскія. Ды і сама ідэя праводзіць такія балі была прапанаваная Лукашэнку чалавекам,
імя якого нават не захацеў згадаць. Как-то давным-давно ко мне пришел один человек, не хочу называть его фамилию, он сегодня человек не наш, как говорят, и предложил западную притащить сюда демонстрацию в виде венского бала. А вы як думаеце, хто гэты чалавек? Зараз застаецца толькі назіраць, як дзяўчына, з якой вальсаваў Лукашенка, пачне ўзбірацца наверх па кар'ернай лесвіцы, як цыган па драбінах у неба. Не без дапамогі Лукашэнкі, вядома. Чамусьці згадаліся радкі з паэмы «Тарас на Парнасе». Хоць не маё, то праўда дзела, ні след не можа і казаць, любіў ён цешыць грэшна цела, ды часам лоўка падгуляць. Тым часам на Магілёўшчыне, роднай вобласці Лукашэнкі, удзельнікі выбарчага фарсу ганарацца, што з'яўляюцца членамі камісіі па выбарах Лукашэнкі. Я член комиссии по выборам президента Республики Беларусь, я этим горжусь. Я член комиссии по выборам президента Республики Беларусь, и этим горжусь. Я член избирательной комиссии, и я этим горжусь. Я являюсь членом избирательной районной комиссии по выборам президента Республики Беларусь, и этим горжусь. Я член избирательной комиссии, и я этим горжусь. Я член избирательной комиссии, и я этим горжусь. Тут не простыя члены, а старшыні і сакратары камісій і большасць якраз жанчыны, якіх так любіць Лукашенка. Вельмі цікава, так гадоў праз 10 будуць яны гэтым ганарыцца, ці гонар усё ж пройдзе. Тым часам у Оршы будуць судзіць кіраўніка Шклоўскай раённай піянерскай арганізацыі. Чаму не ў родным Шклове і нават не ў Магілёўскай вобласці, дакладна невядома. Магчыма, такім чынам хочуць забяспечыць незалежнае разбіральніцтва. А можа, сорамна шклоўскім суддзям земляка судзіць. Хаця сорам там даўно выпарыўся. Івана Набаенка судзіць Інна Кохава за распаўсюд экстрэмісцкіх матэрыялаў. Хутчэй за ўсё, ні барака нейкую падпіску своечасова не выдаліў. У што Лукашенка за апошнія гады краіну ператварыў? Быў міралюбівы, спакойны, талерантны народ, а зараз адны экстрэмісты. Экстрэмістамі зараз лічаць нават тых, хто нарадзіўся 2 стагоддзі таму. І гэта не толькі пісьменнік Вінцэнт Дунін-Марцінкевіч, чые творы сталі экстрэмісткамі праз 1,5 стагоддзя. У лік недобранадзейных грамадзян трапіў скульптар Генрык Дмахоўскі, 215-годдзя з дня нараджэння якога будзе адзначацца ў наступным годзе. Актывісты Віцебшчыны з гэтай нагоды прапаноўвалі паставіць яму помнік у Докшыцах. Менавіта на тэрыторыі Докшыцкага раёна знаходзіцца яго магіла. Генрык Дмахоўскі быў удзельнікам вызвольнага паўстання 1830-1831 гадоў, адступіў са сваім атрадам у Аўстра-Венгрыю, там быў арыштаваны і 7 гадоў правёў у турме. Пасля вызвалення жыў у Францыі, дзе вучыўся на скульптара. У 1852 годзе ён выехаў у Злучаныя Штаты Амерыкі. Для будынку Кангрэсу ў Вашынгтоне стварыў бюсты Джорджа Вашынгтона, Томаса Джэферсона, Бенджаміна Франкліна, Тадэуша Касцюшкі. Гэтыя бюсты сёння ўпрыгожваюць памяшканне Кангрэса. Пасля смерці жонкі і дзяцей вярнуўся на радзіму, жыў у Відні і прыняў удзел у паўстанні пад кіраўніцтвам Кастуся Каліноўска. Ён загінуў у траўні 1863 года ў баі з царскімі войскамі. У афіцыйным адказе Докшыцкага райвыканкама гаворыцца, что жизнедеятельность Генриха Дмаховского не связана с Докшыцким районом. А як яна могла быць звязана, калі той раён узнік толькі праз 8 дзесяцігоддзяў пасля яго гібелі? Але чыноўнікам хоць кол на галаве чашы. Не наш это чалавек, ды яшчэ і ваяваў супраць Расіі. Пракуратура ў Віцебскай вобласці супраць Дмахоўскага справу яшчэ не ўзбудзіла. Пакуль што яна займаецца жывымі. Там пахваліліся, што пакаралі жанчыну, што працавала брыгадзірам жывёлагадоўчай фермы. Прычым падалі это так, нібыта раскрылі халера ведае якое страшнае злачынства. Трэба ж падумаць, хацела схаваць гібель 18 цялят на ферме. Хаця ж улада і патрабуе ад кіраўнікоў сельскагаспадарчых прадпрыемстваў высокіх паказчыкаў працы. Ты і вымушаная круціцца як вуш на патэльні, каб і начальству дагадзіць і пад сілавікоў не трапіць. А тым жа таксама патрэбныя паказнікі працы. Вось і цярпяць бедныя жанчыны. Яны ж не члены выбарчых камісій.
Таму жанчыну з Бешанковіцкага району асудзілі на год умоўна і прысудзілі ёй штраф у памеры 1600 рублёў. У мінулым выпуску мы распавядалі пра жанчыну, якая знайшла падарунак у вырабе берасцейскага мясакамбінату. І мясакамбінат вырашыў выправіць сітуацыю і прынёс жанчыне прабачэнне ў выглядзе падарунка. Прошло всего лишь пару дней, и Брестский мясокомбинат у меня в гостях, в Сочельник. Смотрите, какой они шикарный ларец нам привезли. И посмотрите, сколько в нем разнообразной колбасы, разной. Смотрите, вот сколько всего. Вся продукция элитная, самая лучшая продукция, смотрите. Тая засталася задаволеная і рэкламуе прадукцыю берасцейскага прадпрыемства. Все покупаем только Брестский мясокомбинат. И если вам что-нибудь попадется, как мне, они приедут к вам в гости. Што ж, кіраўніцтва камбінату паступіла па-чалавечы правільна. Хаця цяжка зразумець, хто больш выбачаецца – прадпрыемства ці тая жанчына. На этом у нас усё. До наступнай сустрэчы. Дзякуй за лайкі і каментары. Калі для вас это бяспечна, подписывайтесь на наш канал, ставьте падабайкі або не падабайкі, каментуйте, дзяліцеся гэтым відэа з сябрамі. Жыве Беларусь! Слава Украіне!